Но калі вот адразу вы побачыце бегемотик, пачытаеце, ну, мамы Лошын, таты Калошын, без гэтага мы ніяк, без матчынай мовы і без татавай падтрымкі і без татавых штаноў і калошаў мы ніяк не абыдземся. Таму, бачыце, ўнізе напісана Рэдзярд Кіплінг, вы все ведаеце выдатна такога пісьменніка нашага дзяцінства, і вось чамусьці Савецкі Саюз, ну, гэта дзякуючы Чколскаму, Карнею і Самуілу Яковлевичу Маршаку, яны зрабілі выдатныя пераклады, і, ну, а тут вот гэта напісана, што гэта ў Берліне выдана, нават, да, Тётух на бегемот, і той сланёнак знакаміты, про які мы сёння пагаворым. А мастак, той наш улюбёны Эль Лісіцкі, вось чалавек, які цяснейшым чынам звязаны з Беларусі, тут нарадзіўся, Віцебску вучыўся, працаваў, і, канешне ж, уславіў увесь свет. І вот ён адзін з самых авангардных мастакоў 20-го стагоддзя, самы ўплывовы, самы паважаны, самы шаноўны, самы вядомы. Але сёння хацелася таксама пагаварыць пра тых едышыстаў, пра тых таксама і мастакоў, і скульптараў, якія амаль што, ну, не тое, што каб забытыя цалкам, нейкіх самых вузкіх колах, і іх ведаеце, аб іх гавораць, аб іх згадваюць, але, на жаль, канешне, вот, маючы нават я, маючы літаратурную адукацыю, ну, хутчэй філалагічную, але асноўная мастацкая адукацыя, і на жаль, я шмат чаго гэтага не ведаю. Толькі дзякуючы вам я дазнаюся гэтага і адкрываю для сябе. Таго што, конечно, мастацкі свет гэта безліч. Я вам казаў, што некалі мне надарылася вучыцца в Венецыі, і калі там заходзіш у звычайную краму антыкварную, бачыш, якая там колькасць, плотнасць, пакрытая мастацкіх твораў. Гэта просто, вот, пачынаючы з 14-15 стагоддзя, што вось галава кругам ідзе. Колькасць імёнаў, канешне, толькі італьянскіх, гэта проста безліч. Ну, а улічваючы сусветную таксама. Але едышысцкіх мастакоў значна меней, таму, канешне, трэба іх шанаваць, трэба да іх звяртацца, і трэба іх памятаць абавязкова. Вось гэтым мы будзем з вами займацца. Эль Лісіцкі, той самы бегемот. І вот, бачыце, я напісаў унізе Бегейме, гэта на ідышы напісана Бегейме, і бегемот это тое ж самае. Бегейме вы выдатна, напэўна, ведаеце, гэта такое рагатая жывёліна з рагамі, гэта пачынаючы ад казы, канчаючы буйволамі, каровамі, это все Бегейме. Все скаціна такая, худоба па-беларуску кажуць, альбо тавар яшчэ кажуць, да, на скот, такі вот вялікі. Ну, а вот этымалагічна гэта звязана з старажытнагабрэйскае слова Бегейме, бегемот, якім мы карыстаемся. І, дарэчы, у беларускай мове гіпапатам не ўжывана, а лепш бегемот казаць. І Берлін, 22 год. І асноўныя тэмы зададзеныя. Мастакі, літаратура, 22 год, і, канешне ж, Мойше Кульбак. Шолем алейхем, рабы сай майне тайраю либы фрайнд, хавартесен, хаверим, колегесен, коллежанкес, йиденесен, йиден гоетесен гоем, мирзайн noch doin heben Heint Welmer fortsetzen, unser Dritter, nicht zweiter, aber Dritter, Schmues, wegen dem Масоес, Dichter und Schreiber Мойше Кульбак in Berlin. Ну, гэта наше прыкрыццё. Мойше Кульбак гэта як бы асноўны аўтарытэт, які вот дзякуючы яму мы маем такую едышную свядомасць і сусветную вядомасць. Усе ведаюць, што Мойше Кульбак нарадзіўся ў Беларусі, у Смургоні. Гэта аўтарытэт, абсалютны аўтарытэт літаратурны. І, канешне, чалавек, які заслугоўвае нават той самай, як мінімум, Нобелеўскай прэміі ў едышы. І, ну, на жаль, не дажыў, да. Зайдзекавекун, год ан ойник, а мехая, а ганоя, афаргениген, шепт гіспайлес, гіслайвес. І вось наш Мойше Кульбак, вельмі прыгожы, гэта пэўне вот самы перыяд берлінскі і, можа быць, і ўжо і віленскі, дакладна не ведаю. Но вот зусім малады ён, вясёлы, жывы чалавек, вочы ззяюць, валасы антрацыт. І пачнем, канешне ж, з ягонага верша. Бачыце, я тут нават выдзеліў, каб вы разумелі, я пачну адразу на ідышы чытаць, а ўжо пасля вам беларускі пераклад, якраз Сергея Шупа прачытаю, падрадкоўнік. Але жоўценькім, бачыце, аранжавым, да, выдзеленыя словы, якія
просто звязаныя з нашымі славянскімі мовамі, з польскай, беларускай, украінскай, канешне ж, каб вам лягчэй было чуць і разумець. Мэйшы кульбак, ін ядловен валд, у яловым лесе. Штил, wo es pinkelt reit, a Posemke, und wo es klettert, stiller geht, a Wärmel, in dem Geflecht von Zweig und Zweig die Knochike, in dem Zneuf genehm von Stamm und Wurzeln Mochike, und tief ist die Gedichte nicht die Horike, die Fett Erdike, und es ist a Quellenisch a Muchamorike, bei die Korches die Grinberdike, und wo es tut a Schuschk, a Gräsel, so a Gräsel, a Klunk, a Pluschk, a mildrer Quellchele, und wo es tut a Sprung, a Bidner Hesel, a Kerdos Groja Felchele, durch Paportnik in kalter Kroppewe, auf alter Feulenisch und Stiel und Kiel, hil ob in Wald, de Bloi verheulenisch. Переклад вам прочитаю, добре? Тихо, где червона мільгне сунічка, а где тихо пропаўзе чарвячок, у спляценні галінкі з галінкай кашчавой, у згробішчы камля і карэнняў імшыстых, і глыбокі гушчар махнаты, тлустаземны, разводдзе мухаморнае для прабачце, для карчоў зялёнабародых, а дзе шушукае нешта былінка-былінцы зазвоніць плёсня ласкавая крынічка, а дзе падскочыць бедны зайчык, варухнецца шэрая шкурка праз папараць у халоднай крапіве, на старым гніллі і ціха прахалодна адгукаецца ў лесе сіняя схаванасць. Ну, вы зразумелі, што гэта не верш, гэта просто падрадкоўнік, гэта як бы дакладны пераклад гэтых усіх. Ды, канешне, Папортнік, да Кропеве, а Поземке, а Мохіке, а Мухаморіке, гэта все для вас, напэўна, зразумела, да. І, дарэчы, вот вельмі цікава, што вот калі націск пераходзіць на першы склад у трох складовых альбо больш складовых словах, славянізмах, якія ёсць у ідыша, іх дастаткова шмат. Гэта якраз паказчык таго, што гэта вельмі старажытнае, это ж, можа, 15, 14, 16 стагоддзя запазычанне, самае ранняе, пазнейшае запазычанне 19 стагоддзя. У 20-м яны звычайна націск пакідалі такія, які ёсць у славянізмах. А от Кропеве і Подлога, напрыклад, гэта якраз вот тое, што і Поземкі, да. Ну, пазёмкі вы ведаеце, гэта якраз суніцы, да, нашы ягадкі, смачныя, чырвоненькія. Якраз зараз іхны час. І выбачайце, што я троху кашлю, ну ніяк не выходзіць. Паеду грэцца, да. І мы скончылі з вами мінулы раз якраз вот на гэтым моманце, на культурлізе, той арганізацыя, якая была творана на тэрыторыі Украіны, але так імгненна за нейкі год яна разышлася па ўсій, нават па Еўропе, да, яна была ў Берліне, была у Коўні, напрыклад, у Вільні, і, канешне ж, Менску была іх філія, і у Расіі былі таксама, ну і, канешне, аснова вось кіеўская. І вот той, як бы, ну, бачыце, кніжка, якую вы бачыце, вокладка, Ройтер Пінкес, гэта, на жаль, вельмі цяжка знайсці першыя вот кніжкі, якія выйшлі пад гэтай вот, як бы, выдавецтвам, пад гэтым лагатыпам Культурліга. Тут ёсць ён, в самым нізе, вот фарлак написано Культурліга, в самым нізе, так ён на тэксце. Але вот взята, што вельмі парадаксальна, што гэта яшчэ з аднаго боку Ройтер Пінкес, зразумела, гэта ўжо зусім чырвонае, гэта ўжо вот той камунарскае выдавецтва. Тым не менш, Пінкес, гэта, канешне, тое самае, вот, гэта тыя самыя хронікі, тыя самыя вот летапіс, жыццёпіс, летапіс кожнага кагала, які, ну, быў святы, як самы паважны для ўсіх габрэяў на нашых тэрыторыях вялікіх. І нават гэта вот аздабленне, якое вы бачыце, гэта таксама вельмі традыцыйнае, старажытнае яшчэ, ну, в стылі, канешне, зроблена такога пачатку, канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, таго самага мадэрна, славутага. І, ну, тым не менш, вот, да, Эрстер Замнунг написала. Гэта выходзіла нейкая, напэўна, серія гэтых
аркушоў нейкіх, ці можа быць нейкіх часопісаў на той час. І мы паговорым пра гэтыя імёны сёння. Вельмі коротка, на жаль, кожны чалавек заслугоўвае вялікай павагі, а чалавек інтэлігентны, пісьменнік, мастак, музыкавед, выдавец, ён, канешне ж, значна больш заслугоўвае павагі. Магчыма, мы будзем да іх вяртацца. Але сёння зноў жа яшчэ раз я прачытаю гэтыя імёны, як той тыдзень таму назад. Александр Тышлев, мастак, Марк Эпштейн, скульптар, Сахар Бэр-Рыбак, мастак, мы яго выдатна з вами ведаем. Борис Арансон, таксама мастак, тэатральны, дарэчы, мастак. Нисан Шифрин, Йосиф Эльман, Исаак Рабинович, Марк Шагал, все ведаеце. Эль Лисицкий, мы з вами говорили. Абрам Манеевич, Соломон Никрытин, Сара Шор, Йосиф Чайков, таксама мастак. Мы паспеем, я спадзяюся, покажу яго. Довід Хаем, Шлоймер Хаздан, Авром Галомб, Майсей Бераговскі. Майсея Бераговскага зараз мы праспяваем з вами песню. Гэта выдатнейшы чалавек, этнограф, фольклорыст, які сабраў тысячы песен идышных. І нават надарылася ему ўжо 30-е гады, калі немагчыма было все ж таки выдаць гэту кнігу. Я вам гэта казаў. Яшчэ раз нагадваю. І спачатку самы незнаёмы для нас і для мяне ў тым ліку. Я толькі сёння даведаў, сёння даведаўся аб гэтым чалавеку, гэта Марк Эпштейн, які нарадзіўся ў Бабруйску, ў нашым улюбёным Бабруйску, вучыўся, правда, ў Кіеве, доўгі час там працаваў, ён уваходзіў ва все этой арганізацыі, ён і культурлігі, і все, што звязана было з гідышным і габрэйскім мастацтвам літаратурным, і ў тым ліку, канешне ж, скульптурным, і мастак, ён і мастак, і скульптар, і з правага боку ягоная, бачыце, традыцыйная карцінка, той самы столяр, які габлуе дошкі. А з левага боку ён стаіць, і бачыце, ён стаіць на фоне скульптуры абсалютна авангарднай. Гэта стыль Эля Лисіцкага, Лівшыца, і каго яшчэ. Іх шмат такіх мастакоў было і ў той час 20-е гады. І ён такі авангардыст быў сапраўдны. Больш таго, ён нават зрабіў помнік яшчэ пасля рэвалюцыі адразу, нейкі тэрмін такі зусім кароткі, калі пачалася грамадзянская вайна, ён зрабіў помнік Тарасу Григоровичу Шевченку. Не ведаю, хутчэй за ўсё. Я ведаю, што дзенікінцы, калі захапілі там, дзе ён стаяў, той горад, магчыма, ў Кіеве, не ведаем дакладна, трэба правяраць. Но гэта свежыя зусім для мяне веды, таму, выбачайце, я не зусім падрыхтаваны. Тым не менш, дакладна вядома, што менавіта дзенікінцы разбурылі помнік Тарасу Григоровичу Шевченку. Сённяшні дзень неяк пераклікаецца з гэтым. Але гэты чалавек, Марк, ён, конечно, ніякі не Марк, ён Мойша, Майсей, так само, як і Марк Шагал, ён таксама Мойша быў, мянялі імёны, да. Ён стаў, бачыце, тут уже ён такі з цыгаретай, гэта ўжо 30-е гады, гэта ўжо такі час перад фашысткі ў Германії, а і перад фашысткі ў Савецкім Саюзе, сталінскі. І ён же зусім ён сышоў з канешне, авангарду, гэта было немагчыма, гэта было забаронена, гэта пераслед. І ён падвяргаўся некалькі разоў рэпрэсіям, і ў 49-м годзе ён заўчасна памёр, менавіта пасля таго, як была нейкая выстава, яго проста расклалі. Крытыка просто размазала яго па сценцы, і ён гэтага не перанёс, і, напэўна, сардэчны нейкі прыступ, і яго не стала. 50 гадоў зусім малады чалавек. І асабліва для скульптара, таму што яны заўжды дужыя, крэпкія. І з правага боку ягоная ўжо такая савецкая скульптура, жанчына з гусямі, гусь унізе там збірае нейкае зерне. Просто для взору. Але ведаеце, ён бабруйчанін. І, конечно ж, тое, што я вам толькі што паабяцаў, Майсея Бераговскага, ён чалавек, які збіраў увесь час песні ідышныя, у тым часе, у тым ліку, у часе вайны, другой сусветнай. Гэта в Сярэдняй Азіі, ён быў там у нейкіх Узбекістанах, Таджикістанах. Ён запісваў таксама габрэі, якія былі параненыя, якія вярнуліся з фронта і знаходзіліся там таксама на нейкім лікаванні. То ён ад іх запісаў гэту песню. Я спяваў уже, але яшчэ раз лічуючы тое, што мы сёння будзем гаварыць пра Берлін трошку, і пра Германію, і літаральна праз 3 дні, ці што, 22 чэрвеня наступае, і гэта сумная, зноў жа, і не юбілей, канешне, а гэта
Йорцайт на идыш это завется, это угодки по початку той вот уже непосредственно напада на Советский Союз Германии 22 июля 41 года, выходит 85 годов назад это отбылось. Так, мои дороженькие, добро. Я вам проспеваю песню. Bark und auf den grünen Groß stehen sich die Deutschele herabgelost die Nuss. Sag, was Gott getroffen, der Deutschele Barim. Och, mir hat uns gegeben, das Wegele von Krim. Sei nicht kein Bräuges, sei nicht kein Kass, was ist mir Kafkas? Us was is mir Donbass. Us dort in Hitler geplant Geschäft. Ois groben die Keulen, ois pumpen dem Neft. Nur so schön uns das Wegele vermacht wird das Ruß. Haben wir von dort sich abtroben gemusst. Von Ukraine, wo seid ihr weg, haben wir schon heute dort kein Honig nicht. Auf den hohen Park und auf den grünen Groß stehen sich die Deutschen, abgelobt die Nuss. Nuss fahr, wo Jakele, seit ich dort sind. Ich alle Seiten ist so und weh und Wind. Do nicht stehen, do nicht gehen, es ist nicht gut. Deutschland ist auf Zores, Hitler ist kaputt. Deutschland ist auf Zores, Hitler ist kaputt. Ну, сподіваюся, що там гук, здається, був включений, все добре було чувати. Моя спів з гітарою. Я ще не настроївся, співаю не надто, але в самому кінці, сподіваюся, я ще одну пісню вам проспіваю. Ну, ви зрозуміли, що все це, як німці захоплюють нібито ось Україну, той самий Донбас, той самий Крим, і все це вельми актуально на сьогоднішній день. І не будемо міняти імен. Вы сами это можете зробить, ну, але ж вот бачите, что Дайшланд все немцам до этого будет только беды, и Гитлеру будет капут. Вот так и напоется. Тут и про нафту есть, и, ну, конечно ж, зрозумело все. Вельми прозрыстые слова. Я сподіваюся, вы все зрозумели. Не буду перекладать. Покуль что покинем военную тему, не будем ей заниматься непосредственно зараз, нас цікавить, конечно, вот той феномен, як от імгненна, як тільки утвораються некі умови, сприяльні умови для творчості, то імгненно збираються некі великі команди, груповки, колективи і об'єднання, які от просто фонтаном, особливо это вот відавочно было у 20-м стагоддзі. Ну, и оно близкое для нас, легче, эту историю мы добро ведаем, добро писано, добро показано вся. И вот первое, что мы с вами казали, это, конечно ж, Культурліга в 1918 году в Киеве уже створена. И еще несколько организаций, сегодня мы про это поговорим. И вот уже Берлинская, я початку Берлинская, это, конечно ж, вот той самый Редзярд Киплинг, то, что я с вами сказал, что Эль Лисицкий, той самый Эль Фандл, это вот слоник, той самый слоник, и в Берлине выдавецтво Швелен. Швелен это порог, ну, ганки, на ганках, то, что на ганки, як уваход у хату. 22 год Швелен, вельми знакомитое, вядомое выдавецтво, выдало великую колькость книжек на идыше. И что вельми цікаво, и что, конечно, вот
я з майго боку вялікі, не толькі з майго, конечно, сусветнага боку рэспект гэтай арганізацыі, гэтаму выдавецтву, і ўвогуле на гэтым уже засяроджвала якраз сваю увагу менавіта гэтая культурліга, аб'яднання гэта менавіта дзіцячая літаратура. Яны разумелі, што трэба дзяцей выхоўваць, з дзяцей пачынаецца ўсё. Калі выхаваць па-сапраўднаму дзяцей, даць ім сапраўдную культуру, сапраўдную літаратуру, сапраўднае мастацтва, то ўсё павінна змяніцца. І спадзяванні былі вялікія. На жаль, вельмі кароткі час быў адведзены на гэта. І ў Савецкім Саюзе, і, канешне ж, у тым самым Берліне. Ну, тым не менш, вот Кіплінг перакладзены, малюнкі Лісіцкага прысутнічае. І зараз гэта гэта, прабачце, я прыкрываюся кубкам, на якім нашы альфабеты написанные. И вот тут просто написано Элефандл. И так, далее у версию сам так по диагонали написано Киплинг, имя Киплинга, Элефандл, слоненок, да. Гецейхенд, Крафт написано. Но это некий псевдоним Лісіцкага. Сапраўды, это, до речи, шмат малюнков было куплено от ягонай жонки. Жонка даўжэй за яго пражыла, яна, правда, была сапраўдная немка, была выслана ў Новосібірск, здаецца, з гэтай нагоды, калі пачалася Другая сусветная вайна. Але вот, Лісіцкі рана памёр, 51-м, здаецца, годзе, і Швелан, вот гэта той самы Крафт, это все ж таки Лісіцкі. Яна, да рэчы, і у яе былі выкуплены ўжо музеямі, калі все ж таки часы палепшыліся, ўжо нейкія 70-е, пэўне, гады. У яе былі выкуплены вялікая колькасць графічных твораў менавіта гэтага чалавека. І напісана Берлін, 1922 год. Швелан, тыя самыя парогі. Ну, просто паглядзіце, вось тут і кракадзільчыкі, і сланёнкі. Не грэбаў гэты чалавек, Лісіцкі, вось займацца дзіцячай літаратурай. Мастак, вялікі мастак. Вось ён сам. І нарадзіўся ён у Пачынку. Пачынак гэта вельмі блізка ад нас, Смаленская губернія, Бранская, там вот гэты самы рэгіён. Але бацька ягоны быў мешчанін з Даўгінава. Тое самае з Даўгінава, калі памятаеце праведніка, той фільм Урсуляка недавно быў зняты, і нейкім чынам мне прычынілася да яго. Я нават прапанаваў таму самому Сергею Урсуляку, рэжысёру гэтага фільма, пераназваць гэты фільм. І назваць яго, конечно, не праведнік. Ну так, это все праведнік, да. Я б назваў яго Дэрэх, таму што Дэрэх гэта дарога. Бачыце, гэта вот настратычнае слово паходжання агульна нейкае індаеўрапейскага. І дарога, і Дэрэх яны аднолькава амаль гучаць. Той вот і выйсце з Даўгінава, вот той самы лейтенантик советский провел 1500 километров, некалькі месяцаў, праз лінію фронта перавёў, і дастаткова вялікая колькасць гэтых людзей засталася жывая. Просто вам пераказваю гэты фільм, ну і гэты сюжэт вядомы. Вот, адкрыла гэту тэму, і яна была забаронена в Савецкім Саюзе, закрыта, ніхто не ведаў. Вось Інна Герасімова, наша тутэйшая дырэктар музея нашага Менскага, і зараз яна в Германії жыве. То так само, до речі, в Германії, не ведаю, може в Берліні, ну от перекликаються, бачите, некие рифмы існують у світі, да. Даўгінаўскі мешчанін даў гэтага дзіцёнка, да. Учыўся, ну і пра Віцебскі я ўжо казаў, Лісіцкі. І вот яшчэ просто фотаздымак Віцебска самога, дзе сядзяць усе яны злев самага левага боку. Ён як сапраўдны юдэй, ён сядзіць у шапцы, канешне ж, вось, і ЮДЛП на самым сярэдзіне, да. І Марк Шагал, яны праз аднаго чалавека сядзяць. Ну, тут все напісана, хто тут ёсць, да. То яны ўжо не сапраўдныя габрэі, да, не галахічныя, не кашерныя, яны без капелюшоў сядзяць. Тым не менш, вот выдатны такі фотаздымак захаваўся. І вось просто паглядзіце малюнкі зробленыя для дзяцей, зробленыя, конечно, такім кубафутурыстычным стылі, і весь у гэтым, конечно, Лісіцкі, безумоўна.
І вот просто я вам показаў, вельмі цікава, што те два сланёнкі зроблены, гэта традыцыйны матыў такі габрэйскі, калі дзве жывёліны, там птушкі, розныя жывёлы, буслы ў тым ліку. І вот я вам для прыкладу прывёў Натана Альтмана, знакамітая таксама мастака, напэўна, яго ведаеце вы па вядомаму, вельмі вядомаму партрэту Ганны якраз Ахматавай, мы яе сёння яшчэ пабачым з вами. І разам з яе мужиком, з адным з яе мужикоў, да. Вот гэта ўжо быкі, гэта ўжо Шор-Габор, тыя самыя славутыя свяшчэнныя быкі, і больш таго, тут нават ёсць і райская вот змяя, тая самая спакусніца. Ну, але вот тая сіметрыя гэта вельмі, ну, то, што самае ронкойдыш у алтарах, у сінагогах, гэта ўсё адтуль ідзе. І просто яшчэ некалькі малюнкаў. І вот з той самай кнігі, на жаль, якасць не вельмі добрая, пачытаць, што там напісана на ідышы немагчыма. Зараз это все прадаецца, вялікіх грошай. Гэта все якраз з тых самых з аукцыёнаў, гэтыя фотаздымкі. І вот у самым з правага боку, у самым нізе, той самы наш бегемотик, той самы наш бегейме. Наша бегейма, ідыша бегейма. Але, напэўна, вы ведаеце выдатна гэты твор. Я, напрыклад, ведаю гэты твор па сланёнку, вот перакладзе все напісана Чайковскага і Маршака, і мастака Лебедзева. Але нават Лебедзев, канешне ж, ён ведаў добра Лісіцкага, ведаў ягоную творчасць, ведаў эту ідышную кніжку, і ён як спрабаваў такім чынам трошку прытрымацца вось гэтай форме павагі да гэтага. Лебедзев таксама выдатны графік, выдатны ілюстратар, вельмі шмат кніжак зрабіў. Выдатный мастак, советский уже непосредственно. И вот гизовское издание «Слоненка», выдание. Ну и просто вам показать, что такое яшчэ вось Эль Лисицкий. Это, конечно же, абсолютно все, что связано с творчестью выявленчей, все ягоное. И архитектура, и вот в данном выпадку дизайн шрифтов, он дизайнер, он фотограф выдатнейшы. Больш таго, вот весь этот монтаж фотографічны, гэта придумаўся ён. Ну и, конечно же, супрематизм, это, конечно же, и кубофутуризм, и все, что связано с авангардом, все, что связано с футуризмом, это, конечно, в первую чергу Лисицкі, самый паважаны человек. До речі, мы даведаліся, я яшчэ вучыўся ў інстытуце ў мастацкім, это 80-е гады, можа, некі 82-83 год, был такая крама невялікая на праспекце, насупраць ботанічнага саду, нават уже парка Челюскінцаў, якой прадаваліся кніжкі соцкраінаў, там нямецкія, венгерскія, польскія і гэтак далей, югославскія. І там раптам вот нямецкае было выданне Эль Лисицкага, кніга, яна ў мяне ёсць да гэтага часу, здаравенны такі том. У нас гэта, конечно, было под забаронай, і всякие там у нас наши знакамітыя мастакі савецкія, не тое, што Лисицкага, а напляваліся на Марка Шагала. На жаль, гэта было і в нашей академии. Другая кампанія, про якую сёння хацелася б сказаць, конечно, гэта халястры. Тыя ж самыя людзі, тыя ж самыя творцы, якія адчулі, што ўжо не просто наша культурліга, але ўжо чырвоная культурліга становіцца, што там паказаў Пінкас, чырвоны Пінкас, то яны імгненна зразумелі, што гэта ўжо все, на гэтым скончыцца все, вся воля, вся свабода. А Прага ў габрэю у тыя часы была пасля 200 год прыгону вось таго расійска-імперскага, яны вытрымаць не маглі, і яны імгненна пачалі, конечно, з'язджаць у бок Еўропы. І ў першую чаргу, конечно, ў Варшаву, Польшчу, дзе значна было, таксама гэта была постімперія расійская, але тым не менш, гэта быў уже другі свет, гэта вось уже не быў Савецкі Саюз, і магчымасці былі іншыя. Вот халястры, взяли выдатнае ідышнае слово, старажытна-габрэйскае, халястра, яно нават відыш у беларускай мове прысутнічае, вот халястра, да. Гэта такая компанія, гэта такая хеўра, такая вот, ну, трошку жарганічная банда такая. І гэтыя маладыя людзі, прыгожыя пісьменнікі в основном, это ўжо асноўным пісьменнікі, тут мастакоў амаль не было. І яны, канешне, вот взяли гэта імя і назоў, канешне, вот выказваючы сваё такое пачуццё волі. И воли в творчести, свободы в творчести, конечно.
І от, до речі, з правого боку Ісраїл Йош Зінгер, той самий, який ми з вами давно, вже год тому назад, я вам розповідав про те, що він в 20-ті роки приїхав в Мінськ і побачив, що все написано на 4 мовах. Це настільки його вразило, написав цілу книжку. Але те, що приводиться і цитується, це тільки позитив такий невеликий. На самій справі він тоді вже в 20-ті роки все зрозумів, все побачив, і ті самі габреї, які там були, ті лишенці, яким не дозволено було вчитися, не дозволено було працювати і жити, і вони все розповіли йому всю правду. Вже в 20-ті роки було зрозуміло, що чим це все скончиться. І, звісно ж, от, просто імени. Мендел Елкін, Перец Фішбейн, Уліц Ві Грінберг, про його поговоримо, Перец Маркіш, звісно, Меліх Равіч, ну і Зінгер той самий. Добре, йдемо далі. Вот у їх халястрах було своє видавецтво, своє вот, часопис, вот, так само тут написано халястр, так і написано, ну так і купа футуристичним стилі, конечно, да. І вони називали себе авангардна, габрейська, експресіоністична, футуристична група. Ну, відчуваєте, конечно, ті комуністи, ті вот шкамкори, які вот закручували ці гайки великими гаечними ключами в Советском Союзе, вони, конечно, этого не прийняли, і, ну, і то, що так само, конечно, з Марком Захарычем, він вельми хутко з'їхав, навіть з Москви, разом з ними. Вот ще один фотоздимок этих людей, тут ще Осифа Патошу. Это самые славутые имена, славутые имена у їдишної літератури. І ми будемо з вами ще про їх говорити. Сьогодні просто неким вот чином зазначить, що як вот з Культурліги, з України, Білорусі і з Москви, так само вони містилися там некий час. І вони вот перейшли спочатку в Польщу, Варшаву, і спочатку в Берлін. І от 2-3 роки за цей вот час була створена наймовірніша, невероятна культура, літературна і мистецька. Менавіта гэта все былі габрэі. Я вам казаў мінулы раз, што нават у расійскіх выдавецтвах былі галоўнымі рэдактарамі і выдаўцамі, дырэктарамі гэтых выдавецтв былі таксама габрэі. Ну і вот я вам яшчэ покажу две вокладкі той самого знакамітага часопіса амерыканскага Цукунфу, якім таксама яны мелі магчымасць, можна было перасылаць гэтыя свае творы, мастацкія вершы, можна было перасылаць праз акіян і праз Атлантыку. І Цукунфт, гэта будучыня, перакладзе, фьючер написано по-ангельску. Вот два нумары, это 15-й год, 24-й, доўгі дастаткова час выходзіў гэты часопіс, і літаратурны, мастацкі, і вот там яны маглі друкавацца. І гэта, вот тыя грошы, невялікія грошы па амерыканскіх мерках тады, якія давалі ганарар, яны дазвалялі рабіць у Берліне, у Варшаве, за гэтыя грошы рабіць, улічваючы неверагодную гіперінфляцыю, тое, што і ў нас было 90-е гады. Была магчымасць выдаваць все, што заўгодна. Любую кніжку вялікім тыражом. І гэта рабілася. І пра людзей. Асноўная асоба, фігура ўсіх гэтых падзеяў, як не дзіўна, была тая самая пісьменніцкая асоба Лейб Квітко. І вот просто я знайшоў фантастычныя матэрыялы 20-х ягоных, 10-х, 20-х ягоных гадоў. Такая колькасць, такая плотнасць публікацый і ў Культурлізе, і ва ўсіх іншых выдавецтвах, і, канешне ж, у Варшаве, і ў Берліне. І, ну, красавец, мужчына, вот такі, бачыце, з гальштукам, украінскім гальштукам, ён, канешне ж, украінер, вось украінскі габрэй, і вот з левага боку ягоная жонка Берта Шмуйло, ён быў бядняк, апошні без бацькавіч і нешта яшчэ там такое, ну, зусім, вот, бедалага, да, тое, што завецца на ідышы, да, небег. І цікава, што вот закахаўся ў вельмі прыгожую такую вот кашерную дзяўчыну, багатай сям'і. Але таксама яна, здаецца, маці не было ўжо ў гэтай Берты, і некая цётка ці бабуля даглядала, і калі яна даведалася, што заляцалася ў іх такое вот абуда вострае каханне, што яна заляцалася такога, прабачце, яшчэ раз дам, такога вось зусім няеглага бедняка,
і ён не адыходзіў ад яе, просто вось падарункі, шмадарункі, вось той букет на перыяд. То бабка сказала, бабця тая сказала цётухна, а што ж ты, дзедачка, за што ж ты будзеш за гэтыя вершы будзеш жыць? Так яна была. Но тым не менш, вось ён настояў на сваім, і вот ён ёй напісаў такога ліста, нават у сэрцы захаваліся гэтыя радкі, у сэрцы мяне расцвітае дзівосная кветка, прашу вас, на вы яе зваў, не рвіце яе, то есть не знішчайце маё гэта каханне, сэнс такі. І вот, бачыце, іх атрымалася, і доўгае жыццё яны пражылі разам і з гэтай прыгажуні. Яна яго падтрымлівала цалкам. Вось некалькі кніг я знайшоў ўсё ж такі ўжо вчора знайшоў усе архівы, якія магчыма, перарыў, дзякуй Богу, інтэрнэту, фантастычныя рэчы. Канешне, калі ў суседніх краінах яго цалкам забараняюць і вось выключаюць. Нават у нас вельмі шмат ужо сайтаў, прызнаныя тэрарыстычнымі і рознымі там непрыдатнымі для навучання. Тым не менш, я знайшоў Лейб Квітко, гэта Лейб Квітко, Даргройсер кніж, напрыклад, кніжка, але Культурлігі, вот тут фарлак, выдавецтва, і прычым розныя гарады. От дадзеным выпадку напісана Ковна, гэта Літва. Это не быў Савецкі Саюз яшчэ, это была Ковна, 21 год. Я вам казаў, што па розных краінах разышлося, да. І ў самым нізе з левага боку на калоне на гэта напісана «Фарклейны кіндер», і зноў жа для малых дзеці, разумееце, вось яны разумелі, што трэба рабіць. Лейб Квітко ў версіі на калоне напісана. І што яшчэ цікава, што стаіць штэмпель на гэтай жа на левай карцінцы, што гэта вось идышы бібліятэк, Унпрэсы архів, гэта якраз Jüdischer Wissenschaftlichen Institut in Вільні, той самае ІВА, знакамітае ІВА, якое да гэтага часу існуе, дзве філіі ягоныя і ў Нью-Йорку. Пачаўся ён у Вільні, канешне, 20-е гады, 25-е, мінулым годзе было 100 гадоў з яго заснавання. У сакавіку, год тому назад. 101, до речі, у гэтым годзе 101 год быў, вот мы не адзначылі. Это самая круглая дата, 101 год, вот так выглядае, да, калі на галаву паглядзець, да, на маю, ну. І, да, вот яны збіралі гэтыя кніжкі, і яны захавалі архіў, ён быў нават у часы, я вам казаў, у часы Галакосту у Вільні быў схаваны, закапаны ў падвалах, і вялікая частка яго нацалела, была перавезена зноў в Амерыку. Даргройсер кніж, усім жадаю Гройсер кніж, гэта смачнае печыва. І яшчэ адна кніжка, вот там слово першае цяжка чытаецца, там сцёртыя літары, кіндер, лідалых, ну зноў жа, вершы, дзіцячыя вершы, зноў Лейб Квітко, зноў жа, і зноў фарлак Культурлігі, але ўжо Варша, там была Ковна, тут Варша, гэта ўжо варшаўская філія, вот, Культурлігі. І зноў жа Jüdischer Wissenschaftlichen, пячатка стаіць бібліятэку на архів, той самы. Вот, яшчэ уже вокладка сама, і зноў жа Квітко, і вот таксама незразумела, уже Савецкі Саюз існаваў вельмі моцна, уже ўсе гэтыя, уже грамадзянскую вайну, усіх гэтых белых пабілі, всех перамаглі, усіх там, не ведаю, тых анархістых, там і бацькаў Махно, і всякіх там петлюраў, всіх таксама уже знішчылі і выгналі. А тым не менш, вот магчымасць суіснавання па ўсей Еўропе была. Працавалі ў Ковні, працавалі ў Вільні, працавалі ў Берліне. І лічыліся тут, у Савецкім Саюзе. Вот як гэта зразумець немагчыма. Гэта выданне таксама Лейба Квітко і украініші фолксмайсес, народныя сказкі украінскія. Таксама такая ж кніжка выйшла, таксама ж у перакладзе Лейба Квітко, беларускія казкі. Ну, асобная тэма, мы пагаворым калі-небудзь пра гэта абавязкова. І тут фун украініш, украінская мова пераклад Лейб Квітко. Бачыце, вот нават не грэба ў гэтай працы. А ўнізе напісана РСФСР, гэта ўжо не Культурлігі. Гэта якраз Аройсгебен фун дер Jüdischer секція БАМ Комиссаріат фар Фолкбілдунг. О, як гучыць, да. Гэта ўжо секретаріят, камуністычны секретаріят вот, народнага будаўніцтва. Вот, такія справы. Яўрэйскі, конечно. 1920, таксама 22 год. Один адначасовы час. Бачыце, як удавалася Лейба Квітко. І, што вельмі цікава, што
Гэтыя ж самыя казкі украінскія ілюстраваў таксама. Вот адна з ілюстрацый, там іх шмат, калі-небудзь я вам пакажу іх. Вельмі прыгожыя яны зробленыя. Вот той самы паляўнічы, стралец з ружжом, украінец, ну і Эль Лісіцкі, канешне ж, да, фун Эль, ну тут Лейзер, ён быў Лейзер, Эль, гэта ягоны ўжо як бы змененае імя, мастацкае імя. Лейзер ён быў, Лейзер Лісіцкі. І яшчэ одна кніжка, выдадзеная ўжо ў Берліне. У Варшаве мы бачылі, у Коўні бачылі, у Маскве бачылі, а тут яшчэ і ў Берлін. Конечно, Лейб Квітко, гэта Фойгланд. Памятаеце, мінулы раз якраз мы пачыналі менавіта з гэтай карцінкі з Фойгланд. Фарлак Швелен, той самы Швелен, вот тое, што я вам казаў, гэтыя самыя парогі, гэта ўжо берлінскае выданне. І птушкі. Дарэчы, вот з левага боку ў версіі напісана Ісахар Рыбак. На ідыш таксама напісана, мастак ужо не Лісіцкі, а Рыбак, другі мастак. Мы шмат пра яго гаварылі з вами, яшчэ будзем гаварыць. Вот тая самая птушка, якая была на нашай застаўцы на вокладцы першы, якраз не першы, а тыдзень таму назад. І вот такія вот птушкі, іх вельмі шмат, я вам хуценька пакажу. На жаль, якасць вось тых вершаў, якія напісаны, друку не надта добра. Гэта таксама ўсё з аукцыёнаў, гэтыя карцінкі, птушкі вельмі прыгожыя. Тут, канешне ж, і ад страусаў до пав, конечно, і Голден Павы тут, безумоўна, не абышлось без яе. Яна ў версіі, да, я вам казаў мінулы раз. Просто паглядзім, таму што вершы, на жаль, прачытаць немагчыма. Яны кепскай якасці. Вот так зменшаны, яшчэ больш-менш нешта чытабельна, але калі павялічваеш, то зусім няма рэзкасці. Вот розныя птушкі ўсяго свету. Тут і орлы, тут і папугаі, і ластаўкі, і сінічкі, і все просто совы, конечно ж. Паглядзіце на ўсіх птушак, і, канешне, пра гэтую кожную птушку напісаны нейкі верш, і той самы Сахар Рыбак, з такой традыцыі, дарэчы, лубачнай троху, якая таксама распаўсюджана ў ідышы. Дарэчы, вот это выцінанкі, мастацтва выцінанкі, выразанне з паперы, гэта вот той самы стыль, і зноў жа вот гравюра на дрэве, ксілаграфія таксама, гэта вот той самы стыль. Той ж самы рабіў і Рыбак. Яшчэ птушкі, ну, просто паглядзець. Бусел, дарэчы, вот з правага боку. Хутчэй за ўсё. Але можа і журавель. Ну і, канешне, самая сумная і самая незразумелая справа для мяне, як для простага чалавека, на гэтым жывучым на гэтым свеце, навошта все гэта было, навошта я толькі нейкія крохі распавядаю пра той магутнай, вялікай, плотнай культуры, і пра тых людзей, якія просто настолькі былі крэатыўныя, настолькі былі мастакі, пісьменнікі, і ну, гэта все трэба вывучаць, гэта трэба даследаваць, і трэба вучыць нашых дзяцей. І што яны атрымалі за гэта? 49-й год, гэта ўжо вы ведаеце, што гэтыя людзі, апошняя арганізацыя, якая, яны вярнуліся, конечно, Савецкі Саюз, большая іх частка, і яны ўсе ўвайшлі ў той самы антыфашысцкі камітэт, які зноў становіцца актуальны праз 3 дні, як пачатку не другой сусветнай, уже айчыннай вайны у 41-м годзе, 22 чэрвеня, то яны, конечно, ўвайшлі ўсе ў гэты антыфашысцкі камітэт. І якім кіраваў тады вот якраз Саламон Шлойма Михойлас. І вот гэта фотаздымкі, уже лагерныя фотаздымкі, 40. Лейб Квітко быў адзін з першых арыштаваны. І в 1952 годзе яго не стала, расстралялі. Бачылі, я паказваў фотаздымкі, які малады, жывы, з украінскім гальштукам, маладой прыгожай жанчынай, Бертай, дзяўчынай тады яшчэ. Другі, тое, што вы бачылі ў халястры, што я вам паказваў, гэта Уриц Ви Гринберг. І вельмі цікавы чалавек, вельмі жывы. Ён вот сапраўдны хасід, больш таго, ён сын Цадзіка. Цадзік, ведаеце, што это хасідскія двары, гэта такія вялікія арганізацыі, аб'яднанні.
то, что любавічскія хасіды, хабаты і шмат розных там наши вот Столін, вот гэтыя, да, Карлін Столінскія, напрыклад, ну і шмат іх было ў розных, яны ёсць, дарэчы, да гэтага часу па ўсім свеце іх ешивы есть, іх вялікія арганізацыі. То ён быў сынок, конечно ж, ён з дзяцінства ведаў все выдатныя мовы, і іўрыт, ну ідыш просто быў размоўная жыццёвая мова, але ён быў выдатны чынна падрыхтаваны вось з боку традыцыі, з боку якраз іудаізму. Ён ведаў все рэлігійныя тэксты, ён ведаў все, і адукацыя была самая найлепшая, самая выдатная, што бацька быў, ну, да, вот, да, зразумееце. Гэта была тэрыторыя, это, здаецца, Белы камень, мястэчка завецца недзе под Львовом, Львовшчына, а ў той час гэта было Аўстра-Венгрыя была, ён у імперыі аўстра-венгерскай нарадзіўся. Во, не думайце. З правага боку ён маладзенькі стаіць, ён трапіў нават на вайну, таму што Аўстра-Венгрыя была, ён у аўстра-венгерскай арміі у 1914 годзе быў прызваны в армію, Першую сусветную вайну. І вот ён уже, бачыце, ну, вялікае жыццё яго, славутае, вот, ён вельмі паважаны пісьменнік, мы не надта ведаем, на жаль, ягоныя творы, мала, але пераклад ягоныя былі, вот нават ёсць на рускай мове, і існуюць ён другую частку свайго жыцця пражыў, канешне, на святой зямлі, ў Ізраілі, і вельмі ўплывовы, шмат прэмій атрымаў літаратурных, вельмі паважаны пісьменнік, таму што ён выдатна ведаў іўрыт, ён пісаў шмат на іўрыце, але шмат нават у апошнія свае гады, 50-е гады, ён выдаваў кніжкі на ідышы. Здаецца, аж трохтомнік цэлы выйшаў на ідышы ягоных. И вот 10 лет семинаров переводчиков вот Ури Цви Гринберга на русский мов. На вот такое зараз есть. Некий семинар проходит уже память об им. Сигареты. Ну, я вам обещал, что я вам покажу обовязково еще нашего любимого мастака, якой Віктор минулый раз присвятил целый верш, написал, покуль мы размаўлялі з вами, Герман Штрук, нямецкі габрэйскага паходжання, сапраўдны габрэй, які таксама скончыў сваё жыццё ў Ізраілі, і ягоны дом, майстэрня там ёсць, і музей зараз знаходзіцца. Ён маляваў усіх гэтых людзей, усіх гэтых мастакоў, усіх гэтых пісьменнікаў. І яшчэ адзін вот наш шкловар са шклова, ну, ой, что казать, да, ну, Шнейр, да, или Шнеур, по-тутейшему его звали, да, Залман Шнеур, шкловец наш. И он написал выдатную книжку, книжка зараз перекладаецца на беларускую мову, павінна выйсці, я спадзяюся, не буду называть имён, каб не сорочыць, да. І, ведаеце, ізноў жа, ён вот нашчадак тых самых наших, да, хабаднікаў любавіцкіх, Шнеура, Залмана, зглядаў. Вот, яны мелі, ну, яны былі нейкія грошы, была магчымасць, конечно, выязджаць у некую Еўропу, вучыцца недзе, але маючы вот тую грунтоўную традыцыйную якраз адукацыю. Шклоўцы ён напісаў у 29 годзе. Вот ён яшчэ Залман Шнеур, да, і вот з правага боку ён самы правы таксама, Райт, да, і Перес Гіршбейн таксама ягоны сябра. Ну, вот гэта тая самая халястра. Пачыналася ўсё з яе, для іх. І вот ён у ягоны уже камень, які на могілках, дзе ён пахаваны, Залман Шнеур, вельмі шаноўны, паважаны, славуты, знакаміты. І толькі зараз мы даведаемся пра гэтага нашага беларускага габрэя, і вот я спадзяюся, што такі кніжка выйдзе ягоная. Яшчэ адзін фотаздымак, берлінскі, 20-е годы, гэта аўтар кацызная, гэта Перец Маркіш, Переца Маркіша, конечно, вы падаеце, і Мойша Бродерзон. І, што цікава, Мойша Бродерзон, мы з вами гаварылі трошку в самом пачатку пра яго. Аўтар кацызным, таксама, ну вот просто вот, это кветка абрэйскай культуры, ідышнай асабліва культуры. Не гаворыш пра то, што ён выдатнейшы пісьменнік, напэўна, і паэт, але што яшчэ вот было ўласціва яму, што ён выдатны быў фотограф, ён нейку вот прафесійна фотаздымкамі займаўся. Ён удзельнічаў менавіта таксама нейкім чынам у экспедыцыях таго самага Анскага, я вам пакажу яшчэ фотаздымак адзін, ён там ёсць. І ён просто адзняў вялікую, вот у 20-е гады просто адзняў вот все гэтыя мястэчкі, якія вот тэрыторыя Беларусі, Польшчы, Украіны,
гэта тысячи фотаздымкаў, гэта і яны ёсць, яны захаваліся, і я вам, конечно, абавязкова прачытаю некую вось правяду семінар на гэту тэму менавіта пра алтара Кацызны. Дарэчы, алтар гэта значыць стары, і мне падаецца, гэта нейкая традыцыя такая, каб абдурыць нейкіх нячысцікаў, якія вот, ну, дбалі пра немаўлят, малых дзяцей і адмыслова называлі нейкімі імёнамі, як бы каб тыя вот чэрці нейкія, прабачце за слова, не здагадаліся пра тое, што гэта дзіцёнак, называлі алтар, стары яго называлі. Ну вот такая вот цікавая была забабонная традыцыя ў ідышнай культуры. Мойша Брадерзон таксама, і ён таксама шкловар, ён шклоўскі мешчанін таксама. Ну, улічваючы, што час вельмі хутка бяжыць, выбачайце, я хуценька, добра, давайте, просто покажу. Вот яшчэ алтар Кацызны той самы, і зноў жа Шымонанскі, наша славуцейшая асоба, самая паважаная, тутэйшая, наш. Вот два фотаздымкі я вам покажу алтара Кацызны. Тут цікава тое, што вот ззаду гэтых 3 чалавек, габрэяў, сапраўдных габрэяў, сядзяць і нешта размаўляюць між сабой. То ззаду якраз рэклама, выставка таго самага Кацызны, тых самых фотаздымкаў напісана, вот ён так сам сябе рэкламаваў такім чынам. Вот яшчэ адзін. Ён ж розных здымаў фотаздымкі менавіта вот тых рамеснікаў, тую дзейнасць, якой займаліся габрэі, якраз вот тое, што знікала проста на вачах. Вот тыя мастакі, пісьменнікі, прабачце, якія вярнуліся ўсе злева направа, да, Лейб Квітка, якія вярнуліся з тых Польшчаў, з тых Германій, з тых Францыяў, з розных краін, з Амерыкі нават прыехалі, шахтны Лейб Квітка, Дер Ністер, шахтны Эпштейн, Перц Маркіш, Авром Каган, Давід Фельдман, Даніэль. Киев, уже 27 год, яны все уже былі ў Савецкім Саюзе. Давід Берхельсон, одна з самых вялікіх славутых асобаў, ён старэйшае пакаленне, ён нарадзіўся яшчэ ў 84 годзе, 19 стагоддзя. І вот ён малады, прыгожы, з хлопцам, са сваім сынам Львом Лейб в Берліне, 22 год. І вот ён, 52 год, перад самым расстрэлам, канешне ж, пасля пакут, пасля гэтых пытак, пасля знявечання. Я не ведаю, слов няма. No comment. Яшчэ 2 чалавекі. Авром Рейзен, дзякуй Богу, ён з'ехаў часова ў Амерыку. Наш Койдановец, мы шмат пра яго таксама гаварылі, яшчэ будзем гаварыць пра всю ягоную сям'ю. Яны все пісьменнікі, бацька быў пісьменнік, і брат ягоны быў выдавец выдатны Віленскі. І Мойша Літвакоў, крытык, ну, такая асоба, якая прыняла савецкую ўладу, прыняла вось камунякаўскія гэтыя ўсе звычкі, нават спрычыніўся ён моцна да уласнага пагрому, і ў Мінску таксама ён быў арыштаваны, 37 год, і ў Карапатах вот той самы ноч у кастрычніку яго не стала на гэтым свеце. Але ён таксама, ён падпісваў першую тую дэкларацыю, той дакумент у Киеве, менавіта культурлігі, таму я вам яго паказваю фотаздымак. Перец Маркіш, выдатнейшы пісьменнік, паэт, канешне, шмат ягоных кніжак выходзіла ў тыя часы. Вот ён прыгажэй, ён быў прыгажон, надзвычай, ну, пабачце, з левага боку. Безліч ягоных фотаздымках, проста партрэты, як вот зараз гэтыя, тое, што завецца там фотамадэлі. Абсолютная до 20-х годов. И вот лагерный фотоздымок, та сам 52 годзе, он был расстраляны, то есть сам 12 жніўня, разом с ими. И все этой организации он прошел культурлигу, и той самый там Халястры, и той самый Берлин, и, конечно же, вот той самый еврейский антифашистский комитет, за что и был покаран. 895 год нараджэння, напісаны з правага боку, Перец Маркіш. Ягоная ранняя кніга кіеўская, выдадзеная таксама, вот Швелен, парогі такія, да, хутчэй за ўсё гэта, ну тут Кіев, але выдавецтва яно было спачатку ў Кіеве ў 19 годзе, а ўжо ў 22 годзе яно ўжо было ў Берліне.
целыми выдавецтвамі приезжали. Вот нават фотаздымак нейкі Сергей Струннікаў, афіцыйны фотограф, потому что засталося некалькі фотаздымкаў менавіта вось гэта антыфашысцкага камітэту. Адзін я вам покажу зараз. І тут ён з ордэнам, яны ўсе ардэнаносцы. Вось, хутчэй за ўсё, не ведаю, ордэн Леніна ці што гэта ў яго. Ці можа нейка Кутузава ордэн. Я не надта у гэтай геральдыцы разумею. Вот 3 чалавекі. З правага боку Давід Бергельсон, гэта ўжо непасрэдна той самы камітэт антыфашысцкі. В сярэдзіне сядзіць Пэрец Маркеш. І з левага боку Самуіл Яковлевич Маршак. І все з орденамі, бачыце? Да, Хацкель і Гескель, поўнае імя яго на Дабрушын. І яшчэ адзін чалавек, таксама вельмі цесна звязаны з Беларусю. Чалавек атрымаў сарбонскую адукацыю, скончыў універсітэт в Сарбоне. Не гаворачы пра тое, што ён, канешне, ведаў, у него была выдатная габрэйская адукацыя, іўрыт, ідыш, і розныя еўрапейскія мовы, канешне, французскую валодаў, безумоўна, дасканала. Крытык, паэт, драматург, перакладчык, фалькларыст, педагог, тэатральны дзеяч, прафесар в 48 годзе ўжо быў. Ну і ён таксама, 53 год, ён быў таксама арыштаваны, і яму трошачку пашчасціла, в 52 годзе ён яшчэ не быў расстраляны, таму што ён трапіў у лагер у Абезе. Абез — это лагер для інвалідаў. Памятаеце гісторыю пра нашага славутага Рагачовера, да, зараз я вам покажу ягонага, дзе не толькі ён, а нейкі шэраг вялікіх людзей, яны трапілі ў гэты лагер інвалідаў і засталіся жывыя, да. Шмуэл Галкін, паэт, канешне, зараз я покажу вам яго. Давід Галштейн, 52 год, таксама выдатнейшы паэт, выдатнейшая літаратура. Ну, што казаць, слоў нема. Яшчэ адзін Шоламаш, пісьменнік. І, да, вот што цікава таксама, ну, вже, на жаль, няма часу гаварыць, проста калі-небудзь мы пра яго пагаворым. Чаму я яго прывёў таксама? Ён таксама удзельнік усіх гэтых арганізацый. І Герман Штрук, таксама наш Герман Штрук, гэта малюнак яго, тое, што вам казаў, што адзін аднаго яны малявалі, все ягоныя вучні. І Штрук намаляваў яго, дзякуючы яго мы маем гэты партрэт Шоламааша. І вот які ён прыгажун, вы бачыце, інтэлігентны чалавек, з правага боку, 906 год. Сядзіць, да, і з левага боку. Но яму пашчасціла, ён не прыехаў сюды, і ён памёр у Лондоне, ён доўгі час жыў у Амерыцы, і што цікава, што ён адзін з заснавальнікаў арганізацыі Джонт, якая да сённяшняга часу падтрымлівае гэты Савецкі Саюз. Яе выганялі ў 20-е гады, выганялі ў 40-е гады, выганялі ў 90-е гады, і все адно яна тут існуе, яна дзейнічае і падтрымлівае, і вось наш все эти организации, Хеседы, все наши музеи, все, что есть тут, это все дзейнічае якраз с дапамогай гэтага. Шоламаш, ён памёр у Ізраілі, в Бат'ямі, ягоны дом, і таксама зараз ягоны музей. Берністер, сапраўднае імя Пінхус Менделевич Каганович. І ён таксама сядзеў у той самай Абезе. Таксама ён быў хворы, вельмі моцны, і памёр раней, в 50-м годзе. Яны проста ў гэтым лагеры паміралі. Толькі Шмуэл Галкін змог вярнуцца адтуль з гэтага лагера. Абез — гэта комія СССР. І што цікава, прыводзіцца, я вам абяцаў, што пакажу сёння Ганну Ахматову яшчэ адну. Разам з імі сядзеў Пунін, знакаміцейшы чалавек, не габрэй. Але які спрычыніўся да гэтых всіх людзей, ён іх вельмі добра ведаў. Ён ім лагеры чытаў лекцыі па мастацтве, ён быў гісторык мастацтва, выдатнейшы лектар. І, ну, славуцейшы чалавек. Ён быў апошнім мужам Ганны Ахматовай таксама. Разам з імі сядзелі філосаф Леў Карсавін і, канешне, Шмуэл Галкін, паэт. Вось той самы Пунін і Ганна Ахматова, 27 год, гэта Ленінград у той час стаяць. И вот что такое Пунин. Сам Казимир Малевич, знакаміцейшы наш мастак, які паходзіць адсюль, які галоўны авангардыст 20-го стагоддзя, самы дарагі мастак аукцыёнаў зараз у свеце, і даражэй за Шагала нават, за шмат Пікасо, тым ліку. І вот ягоны фотаздым. Таксама в 1888 годзе ён нарадзіўся, Пунін Николай Миколаевич. Ягоны фотаздымак лагерны, і побач партрэт Казіміра Малевича.
І от лагерным цяпер уже быў установлены якімі падкаемцам творчасці Дерністера, Кагановича. Яны знайшлі месцы, ну, прыблізна, канешне, там ёсць могілкі ў гэтай Абязі, на гэтых могілках установілі такую вось у калючым дроце, у зорка Давіда напісана Дерністер, на юрыце, не, хаця на ідыш напісана Дерністер, да. І нават габрэйскімі літарамі напісана дата ягонай смерці. І апошні мастак Чайкоў, скульптар, мы пачалі з вами са скульптарам, і таксама прыходзім у канцы кола, такое хочацца мастацкае кампазіцыйнае завяршыць, Йосиф Чайкоў. Асобная, конечно, тэма, мы калі-небудзь пагаворым, просто вот такая іранічная скульптура стаяла ў Киеве, здаецца, на Крышчацікі. Карл Маркс на двух таких кубах, он так само был кубофутурист, и, конечно, был авангардист, и все сучасное, супрематичное ему было приемно, то, але вот сам Карл Маркс, конечно, трошки ироничный, вот то, что мастаки кажут, коли не тяжко малявать руки и ноги, они кажут, ноги у траву треба, а руки в кишени класть. Вот анекдот такой. В те годы улица Крещатик, пересекающая площадь, именовалась улицей Воровского. Ну, прозвище Воровский, да. И киевляне шутили, что на этой Воровской улице Карл Маркс прячет за лацканом пиджака свой капитал. Ну, капитал в переносном смысле, маючи на вас, и гроши, да. Вот держа рукой, чтобы не украли. Ну, трошку развеселить вас. Ну, на жаль, мой час вышел, да, и читать, да, уже Кульбака не выпадаем с вами. Почитаем, ёсць яшчэ 5 Почитаем, ёсць яшчэ час, да? Добра. Да, выбачайце, я толькі першы радок не бачу, да. Прачытайце першы радок, Ганна. І ён завіхаўся ля коней, і чутно было, як дыхаюць шыя пры шыі, глыбока і няспынна. Распораз за нейкага падала збоку святло, і ў змроку відаць была толькі стамлёная спіна. Ну, трошку ізноў, яшчэ адзін радок. Нешта мне шмат. Марыўшыся ў саламяным прылёг будане, зліваліся коні, бы грыва да грывы прышыта, заснула таполя, і ззяла лістоты ў сне, і ў месячным срэбры драмала далёкае жыта. Ага, Аўром паляжаў ды усміхнуўся самому сабе, згадаўшы пра вёску і ўсё, што было дарагое, і раптам пачулася песня з такою тугою. Бо выйшла душа з берагоў і пяяла ў журбе. Ты найпрыгажэйшая вёсцы, Настасся, глядзі, як наліўся ячмень, як гадуе бародку авёс. Балоты в тумане аж зяюць ад роз. Паслухай, як ходзяць між ёлак, ды вязень вясны, развораны поўняй, раструшчаны скрухай, замшэлы і босы, нячысцік лясны. Выходзь у палі, бо ўсе птушкі паснулі, і толькі крынічка ўсё яшчэ не. Твой стомлены бацька храпіць у гумне, і толькі і рабіна пачуе ў падворку, ды ветрык падслухае нашу гаворку. Ты найпрыгажэйшая вёсцы, Настасся. Аўром выцінае слязу, як што цішком пралілася, прыслухваецца, ды наўкола ні гуку, ні кроку, з душою душа развіталася ў змроку. Это зноў жа Кульбак, это той самы Райсен, тая самая Беларусь, гэта Аўром, адзін з дзядзькаў Кульбака, ён закахаўся ў беларускую Настасю. І, канешне ж, на ідышы пачытаю. Ой, на жаль, таксама першы радка нема, ну я з другога. Агалс oben alle geätemt verschlafen, das Licht von der Seite hat auf jenem Affertum getroffen, und hat sich von ihm nur die Plätze gesehen, was gemordet. Das Bindel von Schapes in Dunkel zusammengegossen geworden, vermatert in streuenem Beidelerein ist der Vetter. A Topel hat matt in dem Finster gescheint mit den Blättern, und weit ist gegliedert in Strahlen gelegen der Korn. Still ist Avrohem, auf der Erd in dem Beidel gelegen, geholfen von Dörfel, geschmeichelt zu sich und geschwiegen. Arois ist pamelig, in Benschaft sein Herz von die Bregen, und hat sich der Vetter gor plötzlich zertrellt in einigen, bis die Schönste in dem Dort, Nastasia,
squellt der Gersten und gebärdelt ist der Hober. Die Gemäusersten in Nepelfintel von dem Toi. Hör sich ein. In die Wälder, die Jadlove, geht it's verholend in levone Schein. Der Mochbewachsener, der Borwesser, Baldover, Kumarois in breiten Feld. Wenn alle Vögeln slofen und nur die Qualen seinen Nuf, dein Tate liegt verbater von der Arbeit auf den Scheier. Es wird wissen nur von dem der alte Rabbine in Häuf und nur das Winterle, das nächtigt in der Eier. Bist die schönste in dem Dorf, Nastasia. Avroham hat ausgewischt, still mit dem Arbel, dem Tränen, hat zugehört tief, wie es schweigt die verholende Gegend. Es hat sich ein Herz mit einem Herz in der Finster gesegnet. Хотелось, как наши сердце наши сливались вот тем почуть до этой творчести, соправдной, мастацкой. И, конечно же, мне хочется скончить песней. И песни, ты переможцы, тих люди, які цалели, той самий Шмерки Качаргінський, які пережили два гети, і Віленське, і ще одно, Ковенське, здається. Ацалев написал эту песню, оптимистичную песню, что придет избавление, будет избавление. Золшойны куманды геуле, золшойны куманды геуле, золшойны куманды геуле, Машиях кумшойн баут. Und gesollt auf den Herzen macht man alle Chaim, ob darum entlos nicht ruhen, singen wir ein Lied. Ist nicht auch ein bisschen Bromfel, ob wir trinken Maim Chaim ist das Chaim, was doch noch der Jid. Soll scheune kommen die Geule, soll scheune kommen die Geule, soll scheune kommen die Geule, Mashiach kommt scheune bald. Dieser Dorf von Kulechaie seid nicht kein Naronim und von Sindiken Mischiach Gicher kommen wird. Ach du Tatel in Himmel, beten Bnei Rachmonim. Ze Mischiach soll nicht kommen, a bissele zu spät. Soll schon kommen die Geule, soll schon kommen die Geule, soll schon kommen die Geule. Mashiach komm schon bald. Stanzen Bämer in die Wälder, Sterne auf den Himmel. Rebes Reue deit mich huten, dreht sich in der Miet. Es wird sich hoffen, Mashiach von sein Tiefel und der Himmel. Wenn wird der Herr uns viele die Gelied. Soll schon kommen die Jule, Rasem, soll schon kommen die Jule, soll schon kommen die Jule, Mashiach komm schon bald, soll schon kommen die Jule, soll schon kommen die Jule, soll schon kommen die Jule, Mashiach komm schon bald. Дякую великий, ашейным данк, seid mir gesund, stark und matzlich.